Чаму Новы год мы сустракаем зімою і якім тут бокам спадар Цэзар? Адкуль узялася традыцыя ставіць ялінку на Новы год і прычым тут бог Маланкі? І як святога Мікалая пераўтварылі ў Санта-Кляуса і Дзеда Мароза? Зараз я адкажу на ўсе гэтыя пытанні. Пачынаем! Для многіх старажытных культураў Новы год быў звязаны з вясною або восенню, калі адбываліся значныя змены ў прыродзе, такія як абуджэнне раслін альбо збор уроду. Гэтыя змены азначалі пачатак новага жыццёвага цыклю і былі зручным арыентырам для пачатку Новага года. Лічыцца, што адно з першых святкаванняў Новага года адбылося ў старажытным Вавілоне каля 4000 гадоў таму недзе ў сакавіку, у перыяд вясновага раўнадзенства. Старажытныя вавілонцы адзначалі Новы год на працягу 11 дзён, зладжваючы шматлікія рытуалы і ўрачыстасці, каб падрыхтавацца да новага цыклю. Адным з такіх рытуалаў было пацверджанне ўлады караля. У пэўны дзень жрэц здымаў з караля ўсе кляйноды і бязлітасна біў яго, каб ён мог прынізіцца і ачысціцца. Калі ў працэсе кароль паказваў шчырыя эмоцыі, напрыклад, слёзы, тады ён вяртаўся на пасад з блаславеннем багоў. Гэта сімвалізавала адноўлены звязак паміж каралём, як з'яўнікам народа, і багамі. Важную ролю ў лёсе Новага году адыграў Юлій Цэзар. Рымляне спачатку таксама азначалі Новы год у сакавіку, але была адна праблема. Рымскі каляндар быў заснаваны на фазах месяца, якія працягласцю не адпавядаюць сонечнаму году. Таму Новы год заўсёды перасоўваўся, што выклікала блытаніну ў палітычным і сацыяльным жыцці. Тады ў 46 годзе да нашай эры спадар Цэзар пастанавіў: першае, жыць у адпаведнасці з сонечным цыклем, то бок паводле створанага юліанскага календара на 365 дзён. І другое, перанесці пачатак года на 1 студзеня, што больш адпавядала пачатку новага сельскагаспадарчага і палітычнага цыклю. Аднак з канцом Рымскай імперыі і прыходам хрысціянства ўсё змянілася. Вернікі імкнуліся надаць святочным дням, якія раней былі паганскія, рэлігійнае значэнне, звязваючы іх з хрысціянскімі падзеямі. Адбывалася гэта ў розных краінах па-рознаму, таму і святкаваць Новы год пачалі ў розныя дні. Нехта і на каляды, то бок 25 снежня, а нехта і ў Вялікдзень. Змяненні ў календары працягваліся да канца 16 стагоддзя. У 1582 годзе папа Грэгары XIII рэфармаваў юліанскі каляндар, які выкарыстоўваўся да таго часу і меў некаторыя недакладнасці ў вылічэнні года, што спрычынілася да зрушэння дат, у тым ліку даты Новага года. Папа Грэгары XIII увёў новы грыгарыянскі каляндар, які быў больш дакладны і паводле якога першы дзень студзеня быў афіцыйна абраны як першы дзень Новага года. З цягам часу 1 студзеня стаў афіцыйным днём святкавання Новага года ў большасці краін свету. Асабліва важную роль у распаўсюджванні святкавання акурат у гэты дзень адыгралі еўрапейскія калоніі. Задоўга да прыходу хрысціянства ў шматлікіх старажытных народаў, кельтаў, скандынаваў, германцаў існавала вера, што дрэвы ўвасабляюць жыццё, сілу і вечнасць. Асабліва гэта датычыла вечназялёных дрэў, якія ўзімку заставаліся зялёнымі сярод заснежанай і голай прыроды. Для старажытных германцаў, напрыклад, елка лічылася магічным сімвалем, які злучаў неба, зямлю і падземны свет. Таму яны ў часы зімовага сонцавароту аздаблялі свае дамы галінкамі ялінаў, каб з аднаго боку заахвоціць вяртанне святла і цяпла, а з другога, каб адагнаць злых духаў. Першыя ўпамінанні пра прыбраныя елкі сустракаюцца ўжо ў сярэднявеччы. Паводле легенды, звычай ставіць і аздабляць ялінкі належыць святому Баніфацыю, які ў 8 стагоддзі прынёс хрысціянства ў германскія землі. Ён нібыта сек дуб, які быў прысвечаны паганскаму богу Тору, а на яго месцы вырасла яліна, якая стала сімвалем Хрыста і яго вечнага жыцця. Таму хрысціяне пачалі ставіць яе на каляды, як знак веры і надзеі. Але гэта легенда.
Пацверджана, што ўпершыню аздобленая елка ў доме з'явілася ў 16 стагоддзі ў Нямецчыне. Лічыцца, што сам Мартын Лютер, натхнёны зорным небам, прыбраў ялінку свечкамі, каб сімвалізаваць святло, якое прынёс Хрыстос. Гэтая традыцыя хутка пашырылася сярод нямецкіх сем'яў, і яны сталі ўпрыгожваць ялінку яблыкамі, гарэхамі, свечкамі і з цягам часу ласункамі, якія дзеці маглі здымаць і есці. Да 19-20 стагоддзя традыцыя ставіць ялінку на каляды шырылася ўва ўсёй Еўропе. Першапачаткова гэта была прывілея арыстакратыі, але паступова традыцыя пераходзіла і ў дамы простых людзей. На тэрыторыі Беларусі пасля рэвалюцыі 1917 года традыцыя была забароненая, бо ўсё, што было шчыльна звязанае з царскую уладаю і рэлігіяй, пачалі разглядаць як перажытак мінулага. Аднак у 1935 годзе праз ідэю кансалідавання грамадства вакол альтэрнатыўнага зімовага і нерэлігійнага свята ялінка зноў стала сімвалем. Але на гэты раз ужо не калядаў, а Новага года. Такім чынам, традыцыя ставіць ялінку менавіта на Новы год зусім маладая. Старажытныя германцы ў дзень зімовага сонцавароту адзначалі свята Ель. Часткова яно было звязанае з богам Вотанам, Одынам, які меў значнае месца ў германскай міталогіі. Паводле легенды, у гэтую ноч ён скача па небе і забірае з сабою неасцярожных вандроўнікаў, якіх заспеў па-за домам. Магчыма, адсюль і пайшла традыцыя святкаваць каляды дома разам з сваякамі. У славянскай міталогіі галоўнымі героямі былі Карачун, Мароз і Зюзя. Зюзя хутчэй быў казачным персанажам, з якім звязвалі прыкметы надвор'я. Мароз меў дачыненне да фальклору і абрадаў, а вось Карачун вядомы як дух або бог смерці, холаду і цемры. Лічыцца, што ён увасабляў самае суровае зімовае надвор'е і быў уладальнікам кароткіх халодных дзён. Святы Мікалай нарадзіўся ў другой палове III веку ў старажытным месце Патара, стаў біскупам у Міры і яшчэ пры жыцці атрымаў вядомасць, дзякуючы сваёй дабрыні і літасці да жабракоў і цудам, якія прыпісваліся ягоным малітвам. Адной з найбольш вядомых легендаў пра святога Мікалая ёсць гісторыя пра гаротнага чалавека, які меў 3 дачок, але не мог даць ім пасаг. Без пасагу дзяўчаты маглі трапіць у рабства ці стаць прасталыткамі. Мікалай, даведаўшыся пра іх бяду, уначы таемна падкінуў у дом 3 мяшэчкі золата, якія і сталі іх пасагам. Паводле адной версіі, гэтыя мяшэчкі былі закінутыя праз комін і трапілі ў шкарпэткі, якія сушыліся для яго. Пасля смерці Мікалая недзе ў 343 годзе яго пахавалі ў Міры. Легенды пра яго дабрыню і цуды хутка шырыліся па ўсім хрысціянскім свеце. У сярэднявеччы святы Мікалай стаў адным з самых папулярных хрысціянскіх святых у Еўропе і ў тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Ягонае свята сталі адзначаць 6 ці 19 снежня у залежнасці ад традыцыі, а дзеці ў гэты дзень пачалі атрымваць падарункі. У 17 стагоддзі галянскія перасяленцы прывезлі ў Амерыку традыцыю святкавання Дня Святога Мікалая, называючы яго Сінтэркляс. Гэтае імя з часам трансфармавалася ў Санта-Кляус. У Злучаных Штатах вобраз святога Мікалая стаў адаптавацца да культурных асаблівасцяў новага свету, што пазней прывяло да стварэння сучаснага Санта-Кляуса. Аднак найвялікшую папулярнасць і славутасць Санта-Кляус атрымаў толькі у 20 стагоддзі, калі ён пачаў з'яўляцца ў рэкламе і ў гандлёвых цэнтрах. Упершыню вобраз з рысамі Дзеда Мароза, але не сам Дзед Мароз, згадваецца ў пісьмовых крыніцах 17-18 стагоддзяў. У гэты перыяд у расійскім фальклоры фіксуецца вобраз, звязаны з Марозам, духам холаду. Гэтаму вобразу, то бок персанажу, надаюцца рысы казачнай істоты. Ён можа ствараць мароз, абсыпаць зямлю снегам і ўзнагароджваць працавітых
і добрых людзей. Аднак варта адзначыць, што гэты умоўны Дзед Мароз ніякім чынам не быў звязаны з навагоднімі святамі. Толькі к канцу 19 стагоддзя праз пэўныя спробы злучэння гэтага персанажа з калядамі і надавання яму рысаў Санта-Кляуса ствараецца Дзед Мароз, які атрымвае той від і сэнс, які людзі надаюць яму цяпер. Цікава, што ў той час у хрысціян расійскай імперыі была традыцыя святкаваць дзень святога Мікалая. Але ўсё адно у улады было жаданне стварыць нешта падобнае на Санта-Кляуса, хоць Санта-Кляус быў таксама скапіяваны з святога Мікалая. Дзіўна. У Савецкім Саюзе пасля кастычніцкай рэвалюцыі рэлігійныя традыцыі, улічваючы святкаванне калядаў, былі скасаваныя. Улада імкнулася зменшыць уплыў рэлігіі на грамадства і штучна стварыць новыя свецкія святы, якія адпавядалі ідэям камунізму. У гэтых умовах Дзед Мароз быў пераведзены з каляднага ў навагодні кантэкст і стаў сімвалам гэтага свята. Ну што, а на гэтым у мяне ўсё. Паэра Шакаранцоўскую дзякую, што падабаеце, падпісвайцеся і цісніце на званок. Усё гэта моцна дапамагае шырэнню маіх відэа. Мінае вас ліха ў новым годзе.